Пользователь нашего интернет-блога интересуется практической пользой литературных изысканий. Вот, например, вы находите, что великий поэт написал стихотворение на год раньше или на год позже, чем это написано в школьных учебниках. А какая от этого практическая польза? Это важно со многих боков. Дякую за питание. Оно, сапраўды, вельми цікавое. З якіх бакоў найперш гэта важна? І ў прыватнасці, калі казаць пра Коласа, які з'яўляецца апосталам нацыянальнага станаўлення Беларусі, трэба сказаць, што нам важны яго думкі ў пэўны канкрэтны перыяд, якім ён бачыў развіццё наша нацыянальнае у той конкретно момент. И сама эволюция думки Коласа, на якую мы ориентуемся в этом развитии, мая просто концептуальное значение для усяго народа.